Добрый дзень! З вами Оршэў, і сёння 4 красавіка мы пачынаем чарговы агляд навінаў за тыдзень. На Аршаншчыне пачынаецца сезон закрытых лясоў і скрадзенай саляркі. З'явіліся лічбы пра колькасць насельніцтва ў нашым рэгіёне, толькі ў Дуброўні яно падрасло. Пасыпаліся напоўніцу, аршанскія спартоўцы шакавалі сваімі праваламі. Набліжаецца лета і сухое надвор'е, якое, хаця і радуе людзей, становіцца небяспечным для лясоў. У сувязі з гэтым кожны сезон розныя выканкамы накладаюць абмежаванні на наведванне. Яшчэ 1 красавіка абмежаванні ўвялі ў лясах Аршанскага і Дубровінскага раёнаў, а 2 красавіка яны павялічыліся на ўсе суседнія раёны Віцебскай вобласці. Агулам на вечар 2 красавіка цалкам без абмежаванняў па ўсёй Віцебскай вобласці застаўся толькі паўночны Расонскі раён, але 3 числа і ён трапіў у спіс жоўтых, то бок з абмежаваннямі на наведванне. Гэта абгрунтаваныя захады ўладаў. Прэс-служба Міністэрства ў надзвычайных сітуацыях паведаміла, што ў вобласці ўжо зафіксавалі 2 лясныя пажары, а ўвогуле ад пачатку году колькасць пажараў у экасістэмах вырасла на 62%. Гэта звязана як з сухасцю надвор'я, так і з глупствам людзей, якія вясной выпальваюць сухую траву. Такія абмежаванні азначаюць, што ў лясы можна заходзіць без праблемаў, але нельга заязджаць туды на аўтамабілях і распальваць у лесе вогнішчы. Вясной пачынаюцца не толькі абмежаванні на наведванне лясоў, але і пасяўная, а значыць і сезон крадзяжоў паліва. На мінулым тыдні ў нашым рэгіёне пачаліся затрыманні несуноў. Так, у горках кіроўца неназванага сельскагаспадарчага прадпрыемства цэлы месяц пакрысе зліваў казённае паліва. У выніку на момант затрымання ў яго назапасіліся 310 літраў фарбаванай саляркі, а ў Аршанскім раёне на гэтым тыдні затрымалі 64-гадовага трактарыста, які змог зліць 60 літраў саляркі. Хаця гэта параўнальна шмат, сума скрадзенага паліва не дацягвае да крымінальнай справы. На трактарыста завялі адміністрацыйную. Тыдзень быў дастаткова спакойны, аднак зусім без надзвычайных здарэнняў не абышлося. У вёсцы Земцы Шклоўскага раёну дзіця пацвердзіла правільнасць фразы «Запалкі не цацка для дзяцей». 10-гадовая дзяўчынка вырашыла пагуляцца з запалкамі, а цікавей за ўсё гуляцца там, дзе ёсць сухая салома. У выніку дзіцячай гульні бацькі дзяўчынкі страцілі не толькі салому, але і кавалак адрыны, якую спаліла дзяўчынка. На шчасце, агонь не пашкодзіў самому дзіцяці. Але зусім без загінулых таксама не абышлося. 29 сакавіка ў вёсцы Лагі загарэўся дабротны прыватны дом. Пакуль ратавальнікі змаглі даехаць да вёскі і патушыць пажар, у хаты абваліўся дах, а пад сабой ён пахаваў 69-гадовага гаспадара. У ноч з 1 на 2 красавіка яшчэ адзін дом згарэў у вёсцы Заазер'я Сененскага раёну. Тут людзі не пацярпелі, але дом выгарэў так, што аднавіць яго ўжо немагчыма. У час пажару абвалілася не толькі столь, але і сцены дома. Папярэдняя прычына пажару – кароткае замыканне абагравальніка. Белстат апублікаваў афіцыйныя звесткі пра колькасць насельніцтва ў краіне. Насельніцтва скарачаецца, прычым скарачаецца дастаткова хутка, але нас цікавіць менавіта Аршаншчына. Паводле даных Белстату, Орша ўсё яшчэ знаходзіцца на мяжы страты статусу горада 100-тысячніка. За год колькасць аршанцаў скарацілася на 1097 чалавек, а за апошнія 5 гадоў амаль на 6,5 тысячаў. То бок хуткасць, з якой скарачаецца насельніцтва гораду, больш чым 1000 чалавек на год. З такімі тэмпамі Орша перастане быць 100-тысячнікам або ў наступным годзе, або ў 2027. Як гавораць эксперты, небяспека ў тым, што калі горад страчвае статус 100-тысячніка, далей пачынаецца няспынная дэградацыя. І тады для развіцця гораду патрабуецца асобная вялікая праграма. Але ж Орша некалькі год таму мела так званую праграму пад'ёму Аршаншчыны з руінаў і попелу. І тая праграма мала чым дапамагла рэгіёну. Нельга не заўважыць, што насельніцтва змяншаецца па ўсёй акрузе, не толькі ў самой Оршы. Так, Аршанскі раён агулам разам з Оршай зменшыўся за год на 1500 чалавек. Колькасць людзей зменшылася нават у Барані, якая летась мела маленькі рост. Выключэннем стала толькі Дуброўна. У гэтым горадзе адзначаны рост насельніцтва. І гэта адзін з усяго 10 гарадоў Беларусі, якія падраслі. Праўда, рост склаў усяго 16 чалавек за год. То бок, гэта аніяк не кампенсуе агульную страту жыхароў краіны і не кампенсуе зменшэнне насельніцтва нават у асобным Дубровінскім раёне. Агулам раён зменшыўся на 155 чалавек за год. Падрабязней лічбы статыстыкі можна пабачыць на нашым сайце у адмысловым шэрагу публікацыяў. Нагадаем, што ў Беларусі сайт orsha.eu даступны праз VPN.
Нешта дзіўнае адбылося на мінулым і на гэтым тыдні з аршанскім спортам. Пачнем з навіны, якая таксама сумная, але дае нам падставу для гонару. Беларуская юнацкая зборная ў міні-футболе прагуляла ўсе сустрэчы ў адборы, не трапіла ў фінальную частку чэмпіянату Еўропы і вяртаецца з Партугаліі. Каманда заняла апошняе месца ў сваёй групе. Гэта сумная частка навіны. Тое, з чым можна ганарыцца, гэта выклік у зборную ураджэнца аршаншчыны Кірыла Каросціка. Хлопец стаў адкрыццём для міні-футболу ў Беларусі. Ураджэнец смалянаў на сёння адзін з найлепшых у сваім узросце беларускіх гульцоў у міні-футбол. І ў гульнях за зборную ён ужо змог сябе праявіць. Загнаў гол у матчы з Партугаліяй, адной з самых моцных у Еўропе зборных. Вёска смаляны вядомая сваімі помнікамі архітэктуры, але цяпер яе праслаўляюць гульцы ў міні-футбол. Гэта анамальна, калі з вёскі, у якой жыве крыху больш за 1000 чалавек, якая не мае спартовай інфраструктуры, ды ўвогуле ўсё ў вёсцы развальваецца, ажно 2 гульцы ў зборных Беларусі. Аднавясковец Каросціка Дмітрый Швядко выступае за нацыянальную зборную краіны. Абодва хлопцы дасягнулі сваіх поспехаў не дзякуючы, а насуперак сітуацыі ў саміх смалянах. Пры гэтым галоўная міні-футбольная каманда рэгіёну, якая зноў змагаецца за права быць самай моцнай у краіне, на тыдні не парадавала. Пасля неспадзяванай паразы ад Меркурыя ў Берасці чырвона-чорныя прагулялі паядынак гомельскай БЧ. Лік сустрэчы 3-4. Аршанцы застаюцца лідарамі рэгулярнага першынства, але падпусцілі канкурэнтаў бліжэй. 2 паразы запар выклікаюць трывогу ў заўзятараў. Аднак варта адзначыць, што галоўныя паядынкі яшчэ наперадзе. Да заканчэння рэгулярнага чэмпіянату некалькі гульняў, а затым пачнецца другі этап на вылет. І Вітэн у яго выйшаў датэрмінова. Найбольшае расчараванне мінулага тыдня гэта першы матч футбольнага клубу Ворша ў чэмпіянаце краіны. Каманда і заўзятары з вялікай надзеяй чакалі новага першынства першай лігі. Але дэбютны матч апусціў нашу каманду на апошняе месца ў табліцы. Параза ад барысаўскага БТ-2 з лікам 2-7. Такое ў гісторыі каманды раней было толькі аднойчы. У 1959 годзе каманда Продак Воршы ЗШМ з розніцай у 5 мячоў прагуляла гомельскаму ВРЗ. Тады лік быў 1-6. Наступную гульню аршанцы правядуць у суботу 5 красавіка ў Менску. Супарам будзе каманда Мінск-2, таксама другі склад клубу вышняй лігі. Гэта былі навіны за тыдзень. Вам спадабаўся выпуск? Тады запрашаем паставіць яму падабайку і напісаць каментар, калі для вас гэта бяспечна. Таксама запрашаем вас падпісацца на нашыя сацыяльныя сеткі, там штодзённае абнаўленне інфармацыі. Дзякуй за ўвагу. Сустрэнемся праз тыдзень.